Браты Протасы могуць у хуткім часе разам выйсці на лёд НХЛ. Як Віталій Лісаковіч апынуўся ў Жодзіна. І ідэя Антона Смольскага, якая дакладна вас здзівіць. У пазітыўным сэнсе. Гэта YouTube канал Часнок, мяне зовут Ярослав Пісаренко, вітанкі ўсім. Ну што, рушым наперад. Давайте пачнем з НХЛ. Там у беларускім сегменце лігі вельмі шмат цікавых навінаў. Шайбу стрэліў Ягор Шранговіч упершыню за 12 матчаў. Але гэтая шайба не дапамагла Калгары уратавацца ў гульні з Даласам. Яшчэ раней каманда Шранговіча згубіла нават тэарэтычныя шансы трапіць у плэй-офф НХЛ. Таму другому лепшаму беларускаму бамбардзіру лігі засталося толькі дакатаць гэтую рэгулярку і чакаць наступную. Прыблізна такая ж сітуацыя ў брамніка Ванкувера Мікіты Талапілы. Яго каманда саступіла Вегасу 1-2, беларус стаў другой зоркай матчу. З 28 кіткоў па браме Талапіла засейвіў 26. Ванкувер ужо даўно страціў усе тэарэтычныя шансы на плэй-офф, больш за тое каманда завершыць рэгулярку на апошнім месцы. Але свае пэўныя магчымасці Талапіла ў гэтым сезоне атрымаў і ў браме клуба часам выглядаў вельмі і вельмі няблага. Але якая галоўная навіна? Вашынгтон падняў з фарм-клуба 19-гадовага Ілю Протаса. Таму цалкам верагодна, што ўжо ў гэтай рэгулярцы мы пабачым адразу двух братоў Протасаў у НХЛ. Дарэчы, Мікіта Талапіла пра гэта казаў яшчэ 25 сакавіка. Нешта, мабыць, ведаў. І вось у чым тут цікавостка. Для Вашынгтона зараз вельмі адказны этап сезона, бо каманда яшчэ не выйшла ў плэй-офф. І каб захаваць шансы на кваліфікацыю, Вашынгтону неабходна перамагаць ва ўсіх матчах, якія ў іх засталіся. У Capitals няма траўмаваных гульцоў, няма праблем з форвардамі, але малодшага Протаса ўсё ж прыцягнулі да асноўной каманды. І самае крутое тут, што ўжо ў бліжэйшым матчы з Таронта браты Протасы згуляюць у адным звене атакі. Цытата малодшага брата. Ты думаеш пра гэта, бо гэта твоя дзіцячая мара, але ты не хочаш фарсіраваць падзеі. Твой час прыйдзе, і трэба проста засярэдзіцца на наступным дні, наступнай гульні, наступнай трэніроўцы, крок за крокам. Менавіта гэтым я займаўся ў Хершы, і я рады быць тут цяпер. Гэта проста неверагодна. Я ні на секунду не мог паверыць, мяне крыху трэсла. Гэта, безумоўна, асаблівы момант, я з нецярпеннем чакаю. Ну і сапраўды, момант вельмі круты. Дык чаму ж галоўны трэнер Вашынгтона вырашыў паклікаць Іллю Протаса ў галоўную каманду? Ну, па-першае, гэта фенаменальная форма маладога гульца. Вось што казаў сам Спенсер Карберы. Цяжка перацаніць тое, чаго ён дасягнуў у АХЛ у гэтым годзе з пункту гледжання прадуктыўнасці. Калі паглядзець на ачкі за гульню, узрост, гэта вельмі ўражліва. Гэта ўразіла і нашу арганізацыю трэнераў і ягонага брата. АХЛ складаная ліга. Бік Про фенаменальны гулец у НХЛ, але яму спатрэбіўся час у АХЛ, каб стаць прадуктыўным у атацы. Прыйсці ў АХЛ і паказваць такую рэзультатыўнасць у яго ўзросце гэта зусім не норма, гэта экстрэмальна рэдка. Гэта прыцягвае увагу. Ілля Протас з'яўляецца шостым бамбардзірам ва ўсёй АХЛ. У 66 матчах за Хершы ён выбіў 62 ачкі, а ў ноч з суботы на нядзелю Ілля ввогуле набраў 1+5 у адным матчы. Столькі ачкоў за адзін матч у лізе не набіралі з 19-го года. Карацей, хлопец вельмі таленавіты і хутчэй за ўсё Вашынгтону зараз трэба проста нейкія нестандартныя гульцы і нестандартныя рашэнні. Тым не менш, далёка не факт, што Ілля застанецца ў Вашынгтоне, бо на днях галоўны трэнер Хершы казаў такое. Мне падабаецца, што з ім не спяшаюцца і не фарсіруюць яго развіццём. Мы папрацуем з ім яшчэ 2 гады, а потым адпусцім у галоўную каманду. Таму, хутчэй за ўсё, наўрад ці будуць спяшацца з малодшым Протасам, але ён дакладна атрымае вельмі добрую практыку ўжо ў гэтым сезоне. Таму паглядзім, што ў НХЛ пакажуць беларускія браты ўжо вельмі і вельмі хутка. Давайте далей, і тут цікавыя футбольныя навіны. Памятаем, як Віктор Ганчаренка шукаў новы клуб Віталію Лісаковічу. Ну і, здаецца, знайшоў. Форвард аформіў пераход у жодзінская Тарпеда. Спортдзір клуба Сергей Паліцевіч патэлефанаваў Лісаковічу і ўсе пытанні вырашыў. Цікавае промо было, дарэчы. У беларускім футболе ў крэатыў, як мы бачым. Канешне, для Тарпеда гэта проста топавы трансфер, у якой форме не знаходзіўся Лісаковіч, беларускі чэмпіянат ён пацягне нават калі будзе хадзіць пешком. Але ў апошні раз на прафесійным узроўні Лісаковіч выходзіў 7 снежня, калі быў у складзе яшчэ цэлі. Далей чэмпіянат Уздзенскага раёну па міні-футболе. Сам гулец расказваў, што ў яго былі нейкія прапановы і з Кітая, і з Еўропы. Таксама ён расказваў, што хацеў б працягнуць кар'еру ў Расіі. Варыянт
варыянцік такі быў, Віталь мог апынуцца ва Урале з Д2, але не сышліся па грошах. Урал прапаноўваў $8000, Лісаковіч хацеў больш. І вось, напэўна, калі Віталь зразумеў, што можа на працяглы час застацца без клуба, пайшоў на перамовы з Торпеда. Там яму прапанавалі значна менш, па звестках ресурса Трибунабай Лісаковіч у жодзіна будзе атрымліваць каля 6000 рублёў на месяц. Не густа, але і кантракт толькі да лета. Напэўна, для ўсіх гэта він-він, але ўсё ж цікава будзе паглядзець на Лісаковіча, які не меў якаснай прадсезонкі і ўвогуле футбольнай практыкі. Далей Вячеслав Глеб, які пачаў трэнерскую кар'еру. Ён узначаліў каманду з беларускага Д3 GGS United. Пачынае малады трэнер са знаёмства са складам. Вы же видели, это экспериментальный состав. Пришло там больше 20 человек. Я многих вообще первый раз вижу, не знал. Дарэчы, Вячеславу Глебу ўжо 43 гады. Як хутка ляціць час. Але то такое. Давайте лепей колькі слоў пра моладзевую зборную Беларусі по футболе паговорым. Там есть вельмі цікавыя навіны. Памятаеце, як новы старшыня АБФФ Евген Булойчык казаў, што будзе змагацца з раздутымі бюджэтамі ў арганізацыі. Але пакуль вельмі падобна на тое, што пакутаюць ад гэтага толькі футбалісты, а не старшыня федэрацыі. На мінулым тыдні моладзевая зборная гуляла 2 матчы адбора на Еўра. 2 паразкі ад Уэльса і Аўстрыі 0-2 і 1-2 адпаведна. Але цікава тут, як адбывалася лагістыка для гульцоў, бо дарога да Мінска для футбалістаў склала больш за 30 гадзін. І ў бліжэйшым туры чэмпіяната моладзь проста не была здольная гуляць у футбол. Пра гэта казалі розныя трэнеры вышкі, але лепей за ўсіх сваю думку развіў Сергей Гуренко з Віцебска. Ну, ён умее. У мяне есть одно пытанне. Магчыма, я лезу не ў сваю справу, але мне падаецца, што ў 21 стагоддзі вельмі складана дабірацца 3 дні з Аўстрыі. Каманда згуляла ў аўторык увечары, а да мяне футбаліст прыязджае толькі а 12 ночы ў чацвер. То бок пасля матчу маладыя гульцы вярталіся ў Мінск аўтобусам, адлегласць была больш за 1200 кіламетраў. Пры гэтым вось якая цікавостка. У інтэрв'ю з Артёмам Турчынам мы даведаліся, што некаторыя гульцы ўсё ж такі паляцелі з самалётам. Тыя, хто гуляе ў Расіі. Ім АБФФ набыла квіткі. Астатнія трасліся ў аўтобусе больш за суткі. Ось яшчэ адна цытата Гурэнкі. Чаму гульцам, якія выступаюць у Расіі, купляюць білеты на самалёт, а хлопцы з чэмпіянату Беларусі дабіраюцца на аўтобусе? Хаця мы ведаем, што калі загадзя купіць білет на лоу-кост па маршруце Вена-Вільня, ён будзе каштаваць 20 еўра. Можа, гэта не мая справа, але мне здаецца, трэба з вялікай павагай ставіцца да гульцоў зборнай, хоць яна і моладзевая. Гэта наша будучыня. Мяркую, павінны ўсе трэнеры гэта падтрымаць. Ну і нават улічваючы, што няма авіязвязку з Еўропай, лагістыку можна было б выбудаваць значна лепей. Але вырашылі ці то зэканоміць, ці то проста не запарвацца. І улічваючы, што АБФФ нават з памежнікамі не змагла дамовіцца, каб футбалістаў там хутчэй правезлі. Я думаю, што ўсё ж такі другі варыянт. І цікавая ў гэтым кантэксце яшчэ адна навіна. Па звестках трыбуны падчас камандзіроўкі ў Арменію на матч зборнай Беларусі старшыня федэрацыі Евген Булойчык перасоўваўся па горадзе на аўтамабілі Мерседес бізнес-класа з кіроўцам. Такая паслуга, паводле звестак выдання, каштавала Беларускай федэрацыі каля $500 за суткі. Таму такое, з аднаго боку эканомім, зборная не лятае чартарамі, але з іншага па Ерэвану перасоўваемся не як лохі, а на бізнес-класе. Нармальна. Ну, панты, яны даражэйшыя за грошы. І апошняя навіна – гэта вось адна з тых добрых навін, якія мы тут чакаем на гэтым канале. Біятланіст Антон Смольскі выказаўся пра беларускую мову. І ведаеце, вельмі незвычайна было такое прачытаць. У добрым сэнсе. Калі мы толькі патрапілі ў каманду, многія спартсмены былі з розных рэгіёнаў, з глыбінкі. Гэта яшчэ раз пацвярджае, што біятлон сапраўды народны від спорту. Многія размаўлялі на беларускай мове, і нам было весела размаўляць паміж сабой, асабліва калі хтосьці не ўсё разумеў. Такі падлеткавы быў момант. Доўгі час мы размаўлялі так. Але калі я прыязджаю дадому, да бабулі, я зноў вяртаюся да гэтага. У мяне нават ёсць ідэя абраць некалькі дзён у месяц і ў зборнай мець зносіны толькі на беларускай мове. Ведаеце, тут нават не хочацца нічога дадаваць, бо вельмі часта мы тут на канале нейкі крынж абмяркоўваем, а тут проста добрая навіна. Калі беларусізацыя беларускага спорта ці хаця б біятлона пачнецца са Смольскага, ну гэта будзе вельмі крута. Таму давайте парадуемся, што ёсць яшчэ ў беларускім спорце добрыя навіны. Дзякуй, што даглядзелі гэты відос. Пока-пока.